нашай царквы юбілейная дата. Жыве на зямлі яна 10 гадоў, і хочацца ёй да ўрачыстасці свята сабраць самых родных хрыстовых сяброў. Няхай яны сёння ад ранку зляцяцца, служыць і спяваць, і малітву тварыць. І холаду лютага не пабаяцца, любові агеньчык у сэрцы гарыць. На грудзі крыж-накрыж складаюцца рукі, цяпло атуляе, прымаем Хрыста. І маці царква раздае падарункі з яе незвычайнай нагоды раз-два. І свечкі прыпалі да яснага ліку, ён з нас, міласцівы, не зводзіць пагляд. Няхай далей так салодка, шматліка царква насаджае зямны вінаград. Заўжды хваляванне душу напаўняе, спяшаемся мы на сустрэчу з Хрыстом, а ён нас чакае, прымае, яднае. У маці прачыстай мы ўсе пад крылом. Як мудрасць народная кажа праўдзіва, у краі сваім мы бы ў раі святым. Як свечачкі роўна і так зіхатліва у роднай царкве на малітве стаім. А час не спыняецца, крочыць наперад. Пад вечар ужо дакранецца трыёць да ціхай душы, што напоўнена верай, у храме якой вечны светач Гасподзь.